29 верасня. Другі дзень святкавання урачыстасцяў юбілея нашага касцёла. Мы распачалі святкаваць урачыстай малітвай, эўхарыстыяй, на якой за 50 чалавек прыняло шкаплер святога арханёла Міхала як знак асаблівага заступніцтва святога арханёла Міхала над тым чалавекам, які вырашыў насіць на сабе гэты шкаплер. Гэтая практыка ў нашым касцёле адбываецца кожны год, і кожны год дзесяткі чалавек прымаюць вось гэты шкаплер. А 12 гадзіне была кульмінацыйная урачыстая адпустовая святая імша, бо 29 верасня гэта таксама урачыстасць святога арханёла Міхала, заступніка нашага касцёла. І традыцыйна гэты дзень сабраў вельмі вялікую колькасць вернікаў. Гэтую святую імшу узначаліў айцец Анатолій Ярошка, дырэктар Карытас Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі. На святой імшы таксама ўдзельнічалі прадстаўнікі руху, маці ў малітве, а таксама многія іншыя вернікі і госці, якія былі запрошаныя на гэтае свята. Таксама, як і ў першы дзень, у другі дзень святая імша закончылася урачыстай працэсіяй з найсвяцейшым сакраментам. Непасрэдна пасля ахвяры святой імшы ў зале парафіяльнага дома адбылося урачыстае уручэнне памятных знакаў, звязаных з юбілеем нашага касцёла. Гэтыя памятныя знакі атрымалі сябры нашай парафіі, а таксама вернікі, якія актыўна ўдзельнічаюць у жыцці нашай супольнасці. Хочацца асаблівым чынам падзякаваць усім тым людзям, якія дапамагалі ў арганізацыі гэтага вялікага мерапрыемства, гэтага вялікага свята. Хочацца падзякаваць гасцям, якія раздзялілі з намі радасць гэтага моманту, падзякаваць таксама прадстаўнікам нашай гарадской улады за тое, што яны таксама вельмі актыўна ўключыліся ў святкаванне, падзякаваць на чале Сергеем Сергеевичам Чаркоўскім. Але самая вялікая падзяка – гэта падзяка Богу. Найперш яму прыналежыць хвала за тое, што ён дазволіў на працягу гэтых 400 гадоў, калі здзяйсняліся розныя гістарычныя падзеі, і прыемныя, і менш прыемныя, што наш касцёл існуе, што наш касцёл сабірае людзей, што мы маем магчымасць яго праслаўляць у гэтым святым месцы і спадзяемся, пакладаем надзею Богу, што так будзе і надалей. Дзякуй вялікі і са святам вас. Свята завершылася вельмі цікавай экскурсіяй па нашаму касцёлу з праслухоўваннем нашага аргана, з наведваннем крыпты святога Дамініка епіскопа Віта, а таксама з наведваннем на нашых хорах экспазіцыі па арганабудаванню і сакральнай музыцы.